Ён заўсёды любіў жыццё і ў свае 90 па-ранейшаму лічыць, што прадвызначэнне чалавека на зямлі толькі стваральнае. Гэта яго сутнасць тварыць дабро на зямлі і сярод людзей. Гэтаму вучылі яго бацькі простыя вясковыя людзі. І гэта было асноўным аргументам просьбы другога сакратара брэсцкага гаркома камсамола Уладзіміра Бядулі у ліку 30-тысячнікаў накіраваць яго на працу ў вёску бліжэй да зямлі на жывую работу. Спачатку намеснікам старшыні калгаса імя Молатова, а ў 1956 на агульным сходзе гаспадаркі яго выбіраюць старшынёй калгаса Савецкая Беларусія. Было яму тады няпоўныя 28. Сельскохозяйственное производство – это передовая. Это действительно жизненно важная отрасль народного хозяйства. Усе 50 год яго старшынёўства на Доме культуры, што побач з калгасным праўленнем, лозунг «Адродзім вёску, абаронім краіну». Уладзімір Бядуля на десяткі гадоў бачыў, якой павінна быць вёска. Новый поселок, благоустроенная квартира, клуб, быткомбинат, торговый центр – это, пожалуй, главное такое средство и действенное воспитание нового советского человека, новой советской деревни. Архіўныя здымкі вяртаюцца да таго часу, калі калгас Савецкая Беларусія быў на піку сваёй славы. За аграрным вопытам сюды ехалі з усяго Савецкага Саюза. Ехалі да Уладзіміра Лявонцевіча і проста як да чалавека пагаварыць за парадай, за дапамогай. Дапамагчы другому Уладзімір Лявонцевіч лічыў за святое шматлікія знаёмствы, выкарыстоўваў не толькі для інтарэсу ўласнага, колькі для іншых. Ён ніколі не змяняў прынцыпу «раней думай пра людзей, а потым пра сябе». І нават у стандартную двухпакаёвую кватэру перасяліўся ў сваё 60годдзе, і то па настойліваму патрабаванню вышэйшых улад, а то не зусім годна, што знакаміты старшыня жыве ў такіх умовах. У жыцці няма тупіковых сітуацый, падыход да людзей правільны, калі ён строга індывідуальны, таксама з яго прынцыпаў, як і мецэнацтва і садзейнічанне духоўнаму. Царква ў вёсцы Расна пабудавана пры садзейнічанні калгаса. Безліч добрых спраў на ўсе 90 год. Вы можете сказать, что вы все-таки счастливый человек? Конечно, я очень счастливый человек и везучих, потому что достойных много, везет отдельным. Вот я один из везучих, и поэтому мне, может быть, и благодаря этому везению, вот в таком честном поединке с жизнью, вот, и удалось выстоять и победить. Уладзімір Лявонцевіч і цяпер лічыць галоўнае умець дараваць і разумець таму, што сам чалавек сапраўдны.